Лабараторная работа нумар 3. Зборка электрычнага ланцуга і вымярэнне сілы току ў ім. Абсталяванне. Амперметр лабараторны, крыніца току, лямпачка на падстаўцы, два рэзістары з розным супраціўленнем, ключ, злучальныя правады. У амперметра ёсць верхняя мяжа вымярэння, максімальная сіла току, якую можна вызначыць з яго дапамогай. Уключэнне дадзенага прыбора ў ланцуг з сілай току больш за 3 амперы недапушчальна. Дадзены амперметр мае дзве мяжы вымярэнняў. Пры значэнні сілы току ў ланцугу ад 0,6 до 3 ампераў падключэнне ажыццяўляецца да крайняй клеммы амперметра. Вымярэнні праводзяцца па верхняй шкале. Калі значэнне сілы току ў ланцугу не перавышае 0,6 ампера, падключэнне ажыццяўляецца да сярэдняй клеммы амперметра. Вымярэнні праводзяцца па ніжняй шкале. Збіраем электрычны ланцуг і замыкаем яго. Звярніце ўвагу. Пры ўключэнні ў ланцуг амперметра неабходна захоўваць палярнасць. Клему прыбора, адзначаную знакам мінус, трэба падключаць толькі да провада, які ідзе ад клемы крыніцы току са знакам мінус. Клему прыбора, адзначаную знакам плюс, трэба падключаць толькі да провада, які ідзе ад клемы крыніцы току са знакам плюс. Замыкаем ланцуг і правяраем яго працаздольнасць. Вызначце сілу току ў спіраль лямпачкі. Мяняем напрамак электрычнага току ў процілеглы бок. Для гэтага мяняем месцамі правады на клемах мінус і плюс крыніцы току і на клемах вымяральнага прыбора. Клему мінус крыніцы току злучаем з клемай мінус амперметра, а клему плюс крыніцы току злучаем з клемай плюс амперметра. Вызначце сілу току, які працякае паміж лямпачкай і клемай плюс крыніцы току. Ці паўплывала змяненне кірунку току на сілу току ланцугу і на гарэнне лямпачкі? Вымяраем сілу току, што працякае паміж клемай крыніцы току са знакам мінус і ключом. Для гэтага размыкаем ланцуг паміж клемай крыніцы току са знакам мінус і ключом. Адлучаем амперметр ад крыніцы і лямпачкі, злучаем іх паміж сабой. Амперметр уключаецца ў разрыў ланцуга. Вымеряем сілу току, што працякае паміж ключом і лямпачкай. Вымеряем сілу току, што працякае паміж лямпачкай і клемай крыніцы току са знакам плюс. Зрабіце вывад пра значэнне сілы току на розных участках ланцуга. Замяняем у апошнім ланцугу лямпачку рэзістарам з супраціўленнем 9 Ом. Вымяраем сілу току, што працякае ў рэзістары з супраціўленнем 9 Ом. Замяняем рэзістар з супраціўленнем 9 Ом рэзістарам з супраціўленнем 12 Ом. Вымяраем сілу току, што працякае ў рэзістары з супраціўленнем 12 Ом. Параўнайце значэнні сілы токаў у 3 апошніх доследах і зрабіце вывады. Чаму сіла току на розных участках разгледжанага ланцуга аднолькавая? Ці адаб'ецца на гарэнне лямпачкі выключэнне з электрычнага ланцуга амперметра? Чаму? Які зарад прайшоў праз папярочнае сячэнне ніткі спіралі лямпачкі за 1 мінуту гарэння?